На гэтым тыдні ў Беларусі будзе пераважаць няўстойлівае надвор'е з павышаным тэмпературным фонам. Аднак на выхадных чакаецца кароткачасовае пахаладанне. Да нас прыйдзе халоднае паветра паўночных шырот. У бліжэйшыя суткі ў рэгіёне будзе каля нуля і без ападкаў. У чацвер 28 лютага ў асобных раёнах пройдуць кароткачасовыя дажджы. Тэмпература паветра ўначы складзе каля нуля, удзень да плюс 5. У пятніцу 1 сакавіка умовы надвор'я будуць вызначаць атмасферныя фронты, за якімі на тэрыторыю краіны пачне паступаць больш халоднае паветра. Месцамі пройдзе мокры снег. Дыскамфорту дадасць парывісты вецер. На асобных участках дарог чакаецца галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы складзе да плюс 3 градусаў, удзень каля нуля. На выхадных будзе ясна і без ападкаў. У ноч на суботу слупкі тэрмометраў апусцяцца да мінус 7, удзень пакажуць ад нуля да 2 марозу. У нядзелю чакаецца да 5 ніжэй за 0 уначы і да 3 цяпла ў дзень.